Герб пагоня. Пагоня трывала замацавалася ў нашай культуры. Як толькі яго не выяўлялі. І такім чынам, божахна. Пагоня стала моднай. І, напэўна, у многіх з вас ёсць хоць штосьці з яе выявай. Налепка, брелок, кепка, ці шотка, ці шведар. Пагоня і зараз прысутнічае на гербе Віцебскай вобласці, Лепеля, Магілёва і Рэчыцы. Яе намаляваў Езап Драздовіч, пра яе пісалі вершы Максім Богданович, Георгій Ліхтарович, Артур Вольскі і Андрэй Мельнікаў. А вось варыянт Максіма Богдановича нават стаў нацыянальным гімнам. А Андрэй Мельнікаў са свайго зрабіў песню. Сымбальбай нават запусціў моду ляпіць налепкі з пагоні на машыну. А 14 траўня 2007 годзе пастановай Савета Міністраў Рэспублікі Беларусь нумар 578 гербу пагоні нададзены статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. А гэта значыць, што з гэтага часу пагоня на дзяржаўным узроўні ахоўваецца. Але адкуль яна ўзялася? Давайте разбірацца. Вы адразу падумалі пра Вітаўта? Так, пры ім пагоня стала дзяржаўным сімвалам. Але давайте прасочым яе развіццё. Хопа! Знаёма выглядае. Гэта пячатка князя Александра Яраславіча, зяця полацкага князя Брачыслава Ізяслававіча, які жыў у 13 стагоддзі. А гэта ўжо пячатка полацкага князя Глеба, ён жа Нармонт Гедзімінавіч. А вось першы пісьмовы ўспамін пра пагоню згадваецца менавіта ў сувязі з князем Нармонтам у хронікі літоўскай і жамойскай. А вось густынскі летапіс кажа пра ўзнікненне герба пагоня у часы праўлення вялікага князя літоўскага Віценя. І панеслася. Гедымін таксама захацеў пячатку з пагоняй і зарабіў сабе, якая захоўваецца ў гістарычным музеі Літвы ў Вільні. Варта падкрэсліць, што ў сярэднявеччы вершнік лічыўся ўвасабленнем вялікага князя літоўскага. Таму вершнік кожнага князя меў свае асаблівасці, бо адлюстроўваў яго характар. Потым ён азначаў пагоню, вайсковае дзеянне, калі пасля адбіцця аблогі гораду усе войскі і частка мірных апалчэнцаў гналіся за адыходзячым ворагам. Адсюль герб атрымаў сваю назву. Пагоня адлюстроўвала дзяржаўную ідэалогію таго часу. Барацьба ВКЛ са знешняй агрэсіяй. Барацьба з варожай агрэсіяй мацавала полацкае княства, і яна стала адным з фактараў утварэння ВКЛ. Лёсава-вызначальныя перамогі ВКЛ у бітве на сініх водах, бітве пад Грунвальдам і бітве пад Воршай натхняліся дзяржаўнай ідэалогіяй. Яшчэ ў часы Віценя шляхта абавязвалася збірацца ў паспалітае рушанне, калі на нас нападаў вораг. А ўжо Егайла выдаў прывілей у 1387 годзе, дзе падкрэсліў, паводле старадаўняга звычая, ваенны паход застаецца абавязкам, які выконваецца ўласнымі стратамі, то бок сродкамі і расходамі. У тым жа выпадку, калі давядзецца пераследаваць ворагаў, непрыяцеляў нашых, якія пацікалі з нашай літоўскай зямлі, то для гэтага роду пераследавання, якое па-народнаму называема пагоня, абавязваюцца адпраўляцца не толькі рыцары, але і кожны мужчына, якога б ён не быў стану ці становішча, толькі б ён быў здольны насіць ваенную зброю. А то бок, калі на нашыя землі нападалі і забіралі ў палон нашых суайчыннікаў, то ўсе мужчыны, якія здольны трымаць зброю і мелі каня, абавязваліся адпраўляцца ў пагоню, каб разбіць ворага і вызваліць палонных. Сам жа Егайла таксама меў уласную пячатку з пагоняй, як і яго брат Вітаўт. У часы вялікага князя Егайлы на шыце пагоні з'явіўся шасціканцовы крыж. Гэта знак венгерскіх каралёў. Адбылося гэта пасля таго, як вялікі князь ажаніўся з Ядзвігай, польскай каралеўнай венгерскага паходжання. Знак той нагадваў здаўна вядомы нашым продкам Ярэлаў крыж, сімвал бога сонца і ўрадлівасці. Пазней, у канцы 14 стагоддзя, пагоня стала дзяржаўным сімвалам ВКЛ, і ў бой баяры ішлі з хароговамі, дзе размяшалася пагоня. Раней жа былі калюмны. Цікава, што спачатку пагоня глядзела ў левы бок, але потым, па стандартах еўрапейскай геральдыкі, пачала глядзець ужо ўправа. А ўжо ў статутах абавязак адпраўляцца ў пагоню нават быў замацаваны артыкулам. Згодна са статутамі ВКЛ, усе гарды і мястэчкі Літвы мусілі мець пячатку з выявай пагоні, якой замацоўваліся гаспадарскія позвы да абывацеляў. На жамойць гэта правіла не пашыралася. Ніякія іншыя дакументы, апроч великакняжескіх позваў, не маглі замацоўвацца пячаткай з пагоняй. А ў 1569 годзе пагоня была замацавана на гербе Рэч Паспалітай. На працягу 15-18 стагоддзяў пагоню змяшалі на брамах беларускіх гарадоў і замкаў. Вось возьмем, напрыклад, герб Магілёва. Узгадаем магілёўскае паўстанне 1661 года, калі гараджане вызваліліся ад маскоўскага гарнізону, за што гораду Магілёву было нададзена магдабургскае права і свой герб.
пасля чаго Магілёў стаў на другім месцы па развіццю і багаццю пасля Вільні. Таксама пагоня ўваходзіла ў склад гербаў Беластока, Дрысы, Лепеля, Магілёва, Пулаў, Рачыцы, Сельцаў і Суража. Розныя версіі пагоні сталі гербамі шэрага ваяводстваў ВКЛ: Віленскага, Менскага, Берасцейскага, Новагародскага, Мсціўслаўскага, Полацкага і іншых. Пры гэтым выявы пагоні прыпадаюць толькі на этнічную тэрыторыю беларусаў. Нават калі пасля падзелу Рэчы Паспалітай ВКЛ стала калоніяй Расіі, пагоня захавалася ў гербах гарадоў і мястэчкаў: Віцебска, Вележа, Гарадка, Дзвінску, Дрысы, Лепеля, Магілёва, Невеля, Полацку, Себежа, Суражу і Чэракаў. У канцы 1850-х гадоў пагоню змясцілі на дзяржаўным гербе Расійскай імперыі, як сімвал былых земель ВКЛ. У часы паўстання Кастуся Каліноўскага на гербе вызваленчага руху размяшалася выява пагоні. Граф Мураёў нават забараніў насіць рэвалюцыйныя знакі, у тым ліку знакі з пагоняй. Цікава атрымалася, бо з аднаго боку пагоня была афіцыйным сімвалам, а з іншага як бы пад забаронай. У 1812 годзе ураджэнцы ВКЛ не збіраліся складваць зброю і працягвалі змагацца за аднаўленне радзімы у складзе напалеонаўскай арміі. Так выглядала іх форма. У пачатку 20-го стагоддзя герб пагоні актыўна выкарыстоўваўся беларускім нацыянальным рухам. Ідэю вяртання да гістарычнага дзяржаўнага сімвала выказаў Максім Багдановіч у форме верша, які ён напісаў у 1916 годзе. А ў 1918 годзе пагоню абвясцілі дзяржаўным гербам Беларускай Народнай Рэспублікі. Яе выява размяшчалася на пячатках беларускіх дзяржаўных устаноў. Нацыянальны беларускі герб ужываўся ў сімволіцы удзельнікаў слуцкага збройнага чыну. Так, у тым жа 920 годзе літоўцы таксама вырашылі ўзяць пагоню, і спадар Сіманас Даўкантас прапанаваў назваць яе Віціс, што ў перакладзе азначае паляванне. Але многія дзяржаўныя дзеячы Літвы адзначалі неадпаведнасць гэтага герба менавіта з літоўскай гістарычнай традыцыяй. У 1935 годзе прэм'ер-міністр Літоўскай рэспублікі Тубалец афіцыйна прызнаў нелітоўскае паходжанне пагоні і паведаміў пра тое, што ідзе праца па стварэнні новага дзяржаўнага герба. У міжваенны час пагоня ўжывалася ў заходняй Беларусі на гербах Віленскага, Палецкага, Падляшскага і Новагарадскага ваяводстваў. Падчас Другой сусветнай вайны герб пагоня разам з іншымі нацыянальнымі сімваламі вярнула да ўжытку Беларуская цэнтральная рада у 1941 годзе. Ой, толькі давайте не будем казаць, быццам бы немцы нашыя сімвалы апаганілі. Нацысты выкарыстоўвалі нацыянальныя сімвалы ўсіх краінаў. І што цяпер? Давайте адмаўляцца ад усіх сімвалаў? Гэта адно таксама глупа, як казаць, што вось, быў эсэсавец Міхаіл, і ён чыніў зло. Цяпер давайте забаронім імя Міхаіл, бо ён абаганіў гэтае імя. Цё! І безмежна глупа называць нашыя сімвалы фашысцкімі. У пасляваенны час беларускую нацыянальную сімволіку, у тым ліку і пагоню, выкарыстоўвала беларуская міграцыя. А ў 1980-е гады, перад тым як распаўся СССР, герб пагоня разам з бычбасцягам зрабіліся сімваламі нацыянальнага адраджэння Беларусі. Вяртанню беларускай нацыянальнай сімволікі спрыялі гістарычна-культурныя аб'яднанні і клубы Талака, Паходня, Узгор'я і Беларускі народны фронт. А таксама партыі дэмакратычнага кірунку, БСДГ, НДПП, Сялянская партыя, АДПБ і іншыя. Афіцыйнае прызнанне пагоні і бычабасцяга як нацыянальных сімвалаў беларусаў адбылося разам з прыняццем дэкларацыі аб суверэнітэце Беларусі ў 1990-м. Пад гэтай сімволікай прайшлі красавіцкія і майскія забастоўкі працоўных Беларусі 91-го года, якія адыгралі сваю ролю ў крушэнні таталітарызму ў краіне. А 19 верасня 91-го года Верховны Савет Рэспублікі Беларусь прыняў законы аб дзяржаўным сцягу Рэспублікі Беларусь і аб дзяржаўным гербе Рэспублікі Беларусь. Дзяржаўным гербам Беларусі стаў старажытны беларускі герб пагоня. Дзяржаўным сцягам Беларусі бел-чырвона-белы сцяг. Новы эталон пагоні быў спецыяльна распрацаваны беларускімі мастакамі Яўгенам Кулікам, Уладзімірам Крукоўскім і Львом Талбузіным. Аднак, у 95-м годзе Александр Лукашенка, які быў абраны прэзідэнтам краіны ў 94-м, ініцыяваў рэферэндум, у выніку якога пагоню пазбавілі статусу дзяржаўнага герба. І ў 2007 годзе пагоня стала нематэрыяльнай гісторыка-культурнай каштоўнасцю Беларусі. Шануйце наш нацыянальны герб. Яшчэ пачуемся.